Вітаю вас, дорогие сябры, на телеканале «Беларусь-4 Брест» у Министерстве дзяцінства. Наша программа записывается у Бресте, у городе с тысячагадовой историей. И сегодня мы с вами доведаемся, як жили наши далекие продки. А зараз сустракайте удзельнікаў нашего сегодняшнего посяджэння. Микола. Вітаю вас. Мира. Добрый вечер. И Доминика. Привет, Таня. Рада вас вітаць, паважаныя міністры, сёння на нашым пасяджэнні. Ну а зараз давайте прадставімся, хто з вас, які міністры сёння, калі ласка. Я міністр падарожжа ў часе. Я міністр захавання археалагічнай спадчыны. Я міністр вывучэння старадаўняга Бярэсці. Паважаныя сябры, я добра ведаю, што вы ўсе карэнныя брэстаўчане. Уявіце, што вам неабходна нешта распавесці чалавеку, які нічога не ведае пра Брэст. Пра што будзеце гаварыць, сябры? Найперш скажу, што горад Брэст – гэта горад з тысячагадовай гісторыяй. За гэты час ён стаў сапраўдным цэнтрам культурнага, духоўнага і палітычнага жыцця. Гэта значыць, што тут адбываліся падзеі важныя не толькі для беларускіх земляў, а так і для свету. Мы, брэстаўчане, вельмі ганарымся сваёй гісторыяй і вывучаем яе. Вельмі добра, ну а зараз, паважаныя міністры, мы праверым вашыя веды. Звярніце ўвагу, калі ласка, на гэтыя цудоўныя экспанаты, якія сёння прадстаўлены на пасяджэнні Міністэрства дзяцінства. Ну, я хачу пачуць нейкія вашыя версіі, што гэта. Пачнем з часу. Гэтыя прадметы маюць дачыненне да старадаўняга горада. Вось, напрыклад, гэта пазірка. Яна мае дачыненне да 11-12 стагоддзяў. Ею упрыгожваліся дрыгавічанкі. Падобную знайшлі ў Бярэсці. А мне вельмі спадабаўся гэты артэфакт, сябры. Што вы бачыце? Толькі будзьце уважлівымі. Рог. Рог? Так, правільна. Але зазірніце, калі ласка, сюды. Тут відаць маленькую адтуліну, куды зацепаўся нейкі грузік, каб атрымлівалася б разгодка. Магчыма, гэта рабілі, каб стварыць цаску для дзіцяці. І ў даўнія часы дзеці былі дзецьмі. Вы ўжо здагадаліся, гэта кераміка, кавалачак старадаўняга гаршка. Глядзіце, тут ёсць метка. Гэта значыць, што гэты артэфакт знайшлі ў 2006 годзе. У гэтай знаходцы вельмі цікавая гісторыя. Яе знайшлі падчас будаўніцтва каля царквы ў крэпасці. Тут і арнамент ёсць. З вас, я мяркую, атрымаюцца сапраўдныя гісторыкі. Ну, а зараз я хачу запрасіць ганаровага госця нашага сённяшняга пасяджэння. Гэта загадчык археалагічнага музея Бярэсці, Сыч Роман Александрович. Сустракайце, сябры. Вітаю вас, шановныя удзельнікі пасяджэння, гледачы, Вераніка. Мы таксама вельмі рады вас вітаць у Міністэрстве дзяцінства. Роман Александрович, мы ведаем, што горад Брэст – гэта горад з тысячагадовай гісторыяй. А адкуль вядома, колькі яму гадоў? Першае ўпамінанне горада адносіцца да даце 1019 год. Гэта першае ўпамінанне пісьмова ў крыніцы. Але зразумела, што гораду больш за 1000 гадоў. І гэта мы ведаем ужо дзякуючы археолагам, якія ў 2006 годзе знайшлі на цэнтральным востраве знаходкі канца 10 стагоддзя. То есть прыкладна ў 970 годзе ўжо тут паселішча было. А як людзі ўвогуле і чаму вырашылі пабудаваць цэлы горад менавіта на гэтым месцы? Ну, гэта даволі складанае пытанне. Справа ў тым, што прайшло шмат гадоў, і мы дакладна зараз не ведаем, але мы можам меркаваць чаму. Напрыклад, гэта даволі добрае месца, бо тут ёсць вада. Без вады чалавек не можа пражыць доўгі час. Ну і, канешне, гэта месца, дзе даволі добра можна было абараняцца ад ворагаў. Гэта выспы, астравкі, на якіх можна было збудаваць штосьці, і было даволі небяспечна. Ну і, канешне же, рэкі – гэта месца менавіта, дзе пралягаюць гандлёвыя шляхі. Ну і, канешне, это было важна вельмі в той час. Ужо столькі часу прайшло, а мне вас цікава, як жылі дзеці 1000 гадоў таму. Ці было іх жыццё падобна на наша, ці не? Вельмі цікава. Дзеці таго часу, як і зараз, гулялі ў гульні, чымсьці займаліся, а, канешне, навучаліся і займаліся нейкімі справамі і навучаліся рамёствамі, каб у далейшым можна было зарабляць грошы альбо нейкім чынам жыць, так? Але шмат у чым, канешне, было непадобнае да нашага часу. І я запрашаю вас да нас у музей Бярэсці, дзе мы можам пабачыць, як жылі ў той час
і самім на свае вочы вырашыць, было альбо не падобнае на наш час. І мы з вялікім задавальненнем запрашаем нашых гледачоў у 13-е стагоддзе. Зараз мы з вами знаходзімся ў археалагічным музеі Берасця. Ён адчыніў свае дзверы ў 1982 годзе. І за гэты час нас уже наведала больш за 3,5 мільёна чалавек. Нашаму гораду больш за 1000 гадоў. Аб этом сведчаць менавіта старажытныя прадметы, якія былі знойдзены ў 2006 годзе. Гэта рэшткі глінабітнай печы і шэраг прадметаў. Усе яны прадстаўлены менавіта тут. Гэта макет горада 13 стагоддзя. Бачыце, што горад быў заснаваны на мысу, то есть на сліце двух рэк Западнага Буга і Мухаўца. Тут бачыце земляны абарончы насып, тыя ж драўляныя вежы, сцены, уваходы і выхады з горада. Забудова в асноўным была драўляная і вялася па вуліцах, бачыце, вулічныя маставыя. Нам вядома па пісьмовых крыніцам, што было адбудавана в той час два каменных будынка. Это царква Святого Петра і Бересцейскі столб башні. Ну, это прыкладныя месцы, дзе яны знаходзіліся, бо археолагі раскапалі толькі невялічкую частку, прыкладна вось такую. Горад той час займаў 3,5-4 гектары, і гэта толькі умацаваная частка горада, так званы дзядзінец. А была яшчэ не умацаваная частка горада, гэта так званы фасад. Сімвалічна ён прадстаўлены менавіта тут. Археолагі раскапалі частку старадаўняга горада і лічаць, што гэта менавіта рамесніцкі квартал. То есть тут пражывалі рамеснікі, якія выраблялі розныя прылады працы і, канешне, прадметы абіхода. Ну і мы не можам не сказаць пра ганчароў, якія выраблялі розны посуд. Хачу звярнуць вашу увагу на вось гэтай доначкі, дзе ёсць розныя знакі. Гэта клейма ганчароў, якія рабілі гэты посуд. Яшчэ вам раскажу пра такі прадмет, які быў знойдзены. Гэта кола. Чым знакаміта? Па-першых, яно захавалася даволі добра, амаль што цалкам, і датуецца 13 стагоддзе. І гэтае кола ёсць на нашай грашовай адзінкі, 5-рублёвай купюры. Ёсць кола і, канешне ж, будынкі, якія былі знойдзены і знаходзяцца ў нашым раскопе. Сябры, вы добра ведаеце, што раней не было спецыяльных крамаў, дзе прадавалі адзенне. І жанчыны шылі яго сабе самі. І не толькі шылі, і тканіну для адзення яны рабілі самі. Каб зрабіць нітку для тканіны, жанчыны пралі з дапамогай верацёнаў, з авечай воўны ці льну. А вось ткалі на такім ткацкім станку. Тканіна атрымлівалася аднакаляровая або з арнаментам. А вось тут вы можете пабачыць, які абутак насілі нашы продкі. Сярод знаходак абутак знойдзены цалкам і яго фрагментам. Я мяркую, што ён быў вельмі зручны. Гэты грэбень стаў сімвалам старадаўняга Бярэсця. Прыглядзіцеся, тут ёсць літары. Гэта кірылічны алфавіт, найстарэйшы буквар Беларусі. Нават, каб дзяўчаты, калі плелі косы, не забываліся пра навуку. А я вам хочу распавесці пра жыллё берасцяніна. Так жылі людзі ў 13 стагоддзі. Можа здавацца, што хата невялічкая, але тут ёсць усё, што патрэбна. Хата складалася з жылога дома і гаспадарчага збудавання. У хаце ёсць глінавідная печ, палаці, лаўкі, стол і розныя рэчы. І вы, канешне ж, звярнулі ўвагу, што хата драўляная. А гэта кот Берасцейка, ён спаўняе жаданні. Думаю, што сучасным дзецям будзе цікава даведацца, што ў нас у музеі ёсць сучасных тэхналогій. Гэта, па-першае, аўдыёгіды. У кожнай зале ёсць QR-код, адсканаваў які можна праслухаць альбо праглядзець інфармацыю пра зал альбо прадметы, якія прадстаўляюцца ў самой зале. У нас у музеі ёсць праграма з віртуальнай рэальнасцю, якую можна таксама паглядзець. Сябры, гэта проста неверагодна. Можна паглядзець на старадаўні горад з берасцейскай вежы. Мне вельмі спадабаўся гаспадарчы двор, тут ёсць свінка.
А вось жыллё берасцяніна. І гаспадар тут ёсць, толькі ён спіць. Сябры, вельмі ўражвае абарона горада, як нашы продкі змагаліся з ворагам. Яшчэ вельмі прыгожа глядзець на горад, калі відаць зліццё буга і мухаўца. Дзякуючы археолагу, доктару гістарычных навук, прафесару Пятру Фёдоровичу Лысенко, старажытны горад Берасці быў знойдзены, а пазней, дзякуючы яго высілкам, быў адчынены археалагічны музей Берасці ў 1982 годзе. Зараз мы з вами знаходзімся на глыбіні 4 метраў. Гэта менавіта 13 стагоддзе. Тое, што вы зараз бачыце, гэта невялічкая частка нашага старадаўняга горада. Нават калі археолагі тут праводзілі раскопкі, яны знайшлі 224 пабудовы. А зараз, вы бачыце, толькі 28. Але яшчэ нават пад нашымі нагамі і навокал ёсць іншыя пабудовы, якія археолагі не раскапалі. Магчыма, нават вы, калі вырасціце і станеце археолагамі, вы будзеце праводзіць тут раскопкі. Спадзяёмся, што будзе шмат цікавага. Роман Александрович, мы з сябрамі хочам перадаць для дзяцей будучыні пасланне. Захавайце яго, калі ласка. Добра, будзем захоўваць у нас, у нашым музеі Берасці. А пра што гэта пасланне? Мы, юныя брастаўчаны, перадаем прывітанне ў будучыні. Зараз у нас 2025 год. Спадзяемся, што вы прачытаеце гэтае пасланне ў 2025 годзе. Мы живем добра, мирно, ходим у школу, вучимся, марим, любим бацькоў, родных. Мы верим, что у Брэсце 2025 года вы живете ў згодзе і радасці. Мы ўпэўнены, што вы, як і мы, вельмі любіце нашу радзіму і перададзіце яе наступнаму пакаленню свабоднай і прыгожай. З любоўю і павагай да вас Міністэрства дзяцінства. Роман Александрович, сардэчна вам дзякуем за такую просто неверагодную тэлевізійную экскурсію для нас і для наших тэлегледачоў. Ну, а зараз, паважаныя міністры, нам неабходна падвесці вынікі. Што скажаце, сябры? Брэст – гэта горад з тысячагадовай гісторыяй. Горад на зліце мухаўца і буга з'яўляецца сапраўдным цэнтрам айчыннай і сусветнай гісторыі. Каб захаваць памяць пра мінулае, аддана працуюць археолагі, гісторыкі і супрацоўнікі музея. Апынуцца ў 13 стагоддзі і пазнаёміцца з гісторыяй і культурай старадаўняга Бярэсці можна ў археалагічным музеі. Дзякую, сябры. Роман Александрович, калі ласка, знаёмцеся з высновамі нашых міністраў. Ну, калі згодны, ставце свой подпіс. Конечно, згодны. І Міністэрства дзяцінства ухваляе, паважаныя міністры, вашае рашэнне пячаткай. Ну а зараз я хочу вам даць такія невялічкія падарункі, нашы даведнікі па музею, калі ласка, каб вы все разумелі, што там ёсць. Ну і, канешне, хочу запрасіць усіх гледачоў да нас у археалагічны музей Бярэсці, дзе вы можете дакрануцца да старадаўняга горада 13 стагоддзя. Калі ласка, запрашаем. І на гэтым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства завершана, але заставайцеся разам з намі, бо наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння мы з вами здзейснілі сапраўднае падарожжа ў часе і апынуліся ў 13 стагоддзі нашага роднага горада Брэста. Вероніка, а адкуль такая назва Брэст? Вы абяцалі расказаць, казалі, легенда ёсць пра гэта. Вам цікава? Канешне, цікава, гэта ж пра наш родны горад. У кожнага горада ёсць свая цікавая гісторыя пра назву. Ну, калі цікава, сябры, тады слухайце. Даўно гэта было. Невядомы купец з абозам прабіраўся праз нашыя балоты. Хто ён і куды едзе, ніхто не ведаў. Тады ні дарог, ні гасцінцаў не было. Па рэчках тавары вазілі на лодках, а па сушы цягнулі вазамі. На палесе ж скрозь балоты. Вось і трапіў наш купец у непраходную дрыгву. Што рабіць? Загадаў абдзіраць бярозы і бяростаю шлях гаціць. Так і выратаваўся. А гэтае месца ў гонар бяросты-выратавальніцы назваў Бярэсцем. Адсюль сучасная назва – Брэст. Спадабалася? Спадабалася, толькі мне ж цікава. Колькі ж яму бяросты патрэбавалася?
Вельмі много, ён жа праз палескія балоты ехаў. Вераніка, а гэта праўдзівая гісторыя ці прыгожая казка? А вось на гэтае пытанне адказ пашукайце самастойна. І калі вы ведаеце іншыя версіі паходжання назвы нашага горада Брэста, дасылайце на наш тэлеграм-канал. На гэтым мы развітваемся з вами. Сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!